Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем гаварыць пра падзеі ў Беларусі за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. А маім суразмоўцам цяпер будзе актор, рэжысёр, купалавец Роман Падаляка. Добрый дзень, спадар Роман. Прывітанне, добрый дзень. Рады бачыць вас і бачыць, што, здаецца, настрой такі такі нормальны, скажем так. Толькі вочы крыху я не магу разабраць, ці то сумныя, ці то стомленыя. Настрой працоўны, а вочы, вочы стомлены, як усіх, напэўна, зараз трошки. Вось. Так, а стома гэта якая? Такая добрая стома ад таго, што шмат працы, ці стома ад розных думак цяжкіх? Усё ж таки, я зараз, дамаўляючыся з вами пра сённяшнюю размову, некалькі дзён не мог вас злавіць, у вас усё распісана, вельмі часу бракуе. Чым займаецеся? Па-першае, мы стараемся ствараць нейкі свой творчы прадукт, не спыняцца на гэтым, не спыняцца, скажем, толькі на адным праекце, а таксама, як усе, стараемся проста выжыць, напэўна, перажыць тую эмацыйную сітуацыю, якая зараз пануе у грамадстве і ўвогуле сярод людзей. Таму што, канешне, гэта унікальная у кепскім сэнсе сітуацыя, калі кожны дзень трэба сябе выцягваць з ложка і казаць, што неяк матываваць для таго, каб рухацца далей. Вось так бы адказаў. У вас таксама апошнім часам бракуе аптымізма, як і ў пэўнай часткі беларускага грамадства. Вы кажаце, выцягваць сябе з ложка, прымушаць да нечага. Слухайце, гэта разліта ў паветры, і нават вясна, якая абуджае ўсе, скажем, всю прыроду, ўсе сокі, нават яна зараз такая дзіўнаватая, мне падаецца. Гэта яшчэ адно, скажем так, выпрабаванне для псіхікі, для творчых здольнасцяў, творчай кампетэнцыі. То есть, конечно, ситуацию трэба разглядаць з усіх бакоў і, напэўна, шукаць у нейкім сэнсе станоўчыя рэчы, якія адбыліся. А мне падаецца, што ў нас здарыліся нашы праекты і колькасць тых, хто паглядзеў іх на онлайн-пляцоўцы. Я так разважаў, што, напэўна, на малой сцэне трэба было б іграць такія праекты па 5 год, можа, па 6. Каб такая колькасць людзей просто фізічна прыйшла ў тэатр, паглядзела. Безумоўна, нам бракуе кантакту з нашым гледачом, таму што акцёры, перш за ўсё, гэта тыя, хто выходзіць на сцэну, і гэтай аўры, гэтай атмасферы. Таму, безумоўна, онлайн это вымушанае такое існаванне, але мы пакідаем за сабой надзею, што такая сустрэча з гледачамі яшчэ адбудзецца. Дарэчы, сапраўды, вы заўважылі такі момант. Мы з жонкай паглядзелі на YouTube-канале вашым тутэйшыя. Праз дзень, здаецца, пасля таго, як была такая афіцыйная прэм'ера, назовём гэта так, і потым паглядзелі на колькасць людзей, якія паглядзелі гэты спектакль, і падумалі пра сябе. Мы ж не адзін раз былі ў Купалаўскім, ведаем, які там зал, колькі ён змяшчае, і падумалі, гэта ж колькі разоў павінны былі акторы выйти на сцэне, каб паказаць усім гэтым людзям, якія паглядзелі праз YouTube, а тут сколько там, ужо, напэўна, там больш за некалькі соцень тысяч праглядзела, то гэта ўсё ж такі знак, гэта выхад на больш шырокую аўдыторыю.
Ну так, безумоўна, тут вы маеце рацыю, таму што вось такое існаванне в онлайн-фармаце, яно накладвае і свае плюсы і мінусы, але вось гэта павелічэнне колькасці і якасці аўдыторыі, таму што яна, безумоўна, пашырылася, яна стала рознай. Не толькі тыя, хто хадзіў у тэатр заўсёды наведваў нашы спектаклі, і яна расшырылася нават узростава. Я думаю, што маладыя людзі часцей за ўсё сядзяць там у сацыяльных сетках ці там інстаграме ці яшчэ дзе-небудзь. Вось, і вось гэта аўдыторыя таксама, мне падаецца, далучылася да нас. Ну так, сапраўды, можа быць, нават тыя людзі, тая моладзь, якая асабліва не цікавілася такім сур'ёзным тэатрам, як Купалаўскі, не глядзела гэтыя вашыя спектаклі, пастаноўкі з розных нагодаў. Не цікава, па-беларуску, там мы тут тиктокеры, нам тут это не да гэтага, а зараз вот на хвалі цікаўнасці, хай сабе і так, але звярнулі ўвагу і адкрылі для сябе, увогуле, можа быць, тэатр адкрылі для сябе. І, па-першае, таксама адкрылі для сябе такіх акцёраў класных, якія ў нас ёсць, і таму што існаванне ў кадры ці там на крупных планах онлайн, яно яшчэ больш бачыцца акцёр пад лінзай некай, пад такім усе эмоцыі, усе мікропражыванні яго ролі. Таму мне падаецца, што таксама адкрылі для сябе, што, аказваецца, у нас не такія благія ёсць акцёры, яны класна працуюць. Да, не толькі на галівудскіх ці там расійскіх якіх-небудзь заглядацца, вось у нас, можна нават сказаць, у пэўных амплуа, так у пэўным сэнсе і лепшыя нават акцёры. Абсолютно згодны. Тамара Сліжык, тут чалавек, відаць, які добра ведае і любіць Купалаўскі і тэатр увогуле, пытаецца, калі ідзе адбудзецца паказ п'есы «Дзяды», што адменена была ў лістападзе 2020 года? Ой, складанае пытанне, можа быць, трошкі не да мяне, таму што спектакль «Дзяды» належыць прадусеру Андрэю Чорнаму. Я думаю, што гэта больш да яго пытання, калі як гэта адбудзецца, но я думаю, што зыходзячы з таго, як развіваюцца падзеі, напэўна, пакуль што не хутка. Дарэчы, я так разумею, што зараз асноўны цяжар рэжысёрскай працы паклаўся на вашыя плечы? Я б так не сказаў, таму што проста той, хто захацеў, той, напэўна, нешта і пачаў рабіць. Вось, і так атрымалася, што ў мяне былі там нейкія думкі, як і што зрабіць, і вось выдаўся такі шанец. Я думаю, што это класная работа была, і Войцак, і я, якую яшчэ пачыналі ў тэатры мы. Мне падаецца, гэта цікавы такі эксперыенс і таксама незвычайная форма, скажам, у Войцака. Для мяне, я з такім не працаваў менавіта з такой драматургіяй сам, як рэжысёр, працаваў у тэатры, калі гэта быў спектакль. Для мяне, конечно, безумоўна, гэта такія крокі важныя. Так, я чаму так сказаў, таму што першым паказам незалежных, так бы мовіць, купалаўцаў былі тутэйшыя, но гэта візітоўка, можна так сказаць, спадара Пінігіна, але потым Войцах, потым я, спектакль, і праца Романа Падалякі. Я так думаю, ўсё, вот, перацягнуў всю рэжысёрскую коўдру на сябе спадар Роман. Не, я не спецыяльна. Самая галоўная задача была зрабіць творчы прадукт, заняць у гэтых праектах, у гэтых спектаклях людзей, каб яны не спыняліся ў сваім творчым развіцці, і вось папрацаваць разам. Это самая галоўная задача, якая была. Назваўся рэжысёрам, давай лезь
лезет у кузов, да? Вось, таму як, ну, бяры на сябе адказнасць і рабі тое, што ты можаш рабіць. А атрымліваецца рабіць у тым сэнсе, што нягледзячы на тое, што купалаўцы адразу сказалі, што мы не застаемся разам, што была створаная незалежная трупа купалаўцы, зараз все адно людзі, ну, дзесьці вымушана, дзесьці пажаданні, але ну, займаюцца рознымі справамі. Хтосьці здымкі ў аднаго ў адным месцы, у другога там агучка, у трэцяга яшчэ нешта. Сабраць іх, вот наколькі раней-то быў вось ён будынак, куды вот усе сцягваліся, а зараз як атрымліваецца? Ну, слухайте, тут пытанне як бы матывацыі нейкай, таму што калі матэрыял цікавы, калі ёсць разуменне, што гэта цікава зрабіць разам, людзі збіраюцца і робяць гэта разам. Таму што, ну, безумоўна, у кожнага зараз і свае праблемы, сваё жыццё, але, ну, мы звяртаемся ўсё ж такі да такога спосабу, як праектны тэатр, так? Дзе той, хто знаходзіць цікавы матэрыял, знаходзіць цікавую п'есу, ён збірае сваіх любімых акцёраў, і яны робяць нешта разам. Вось прыходзім, скажем, да такой формы, і мне падаецца, гэта правільна. Вот атрымліваецца, што зараз вы паспрабавалі такога вольнага хлебу. Ну, вы раней ведалі, якая сітуацыя з тэатрамі ў Беларусі, як дзяржаўнымі, так і незалежнымі. Увогуле, сёння, тым больш, у Беларусі наколькі магчыма выжыць незалежнаму тэатру? Ну, гэта вельмі складанае пытанне. Я думаю, што вельмі цяжка, таму што незразумелыя правілы гульні ў большасці. Няма такой, ну, скажем, праслойкі вялікага бізнесу, які мог гэта падтрымліваць на нейкай пастаяннай аснове. Ну, і залежнасці ад сітуацыі, безумоўна, залежнасць ад цяперашняй сітуацыі. І любым, нават самым маленькім праектам даводзіцца вельмі складана, таму што, ну, каб выйсці на шырокую аўдыторыю, каб, скажем так, ладзіць спектаклі, трэба прайсці вельмі шмат колаў, вось, цяжкіх. І не факт, што ты іх пройдзеш, і не факт, што па выніку нешта атрымаецца. Таму я б назваў сітуацыю вельмі напружанай і складанай. Тым не менш, зараз вот апошнія падзеі паказалі, што беларусы вельмі здольныя да узаемадапамогі, такая салідарнасць, падтрымка розных і праектаў, усяго астатняга. Вы звярталіся, ну, да прыкладу, там вот ёсць ідэя паставіць такую вот п'есу, але трэба, ну, можа зняць памяшканне, можа быць у памяшканні там святло нейкае добрае, ну ўсё патрэбы ж вядомыя у трупы, і звярнуцца людзі там, давайте неяк так вот дапамажыце нам ці грошы сабраць, ці можа у кагосьці ёсць там святло, там дайце. Вот ці звярталіся і ці адчуваеце падтрымку такую? Ну, перш за ўсё, не ў гэтых пытаннях, таму што я ведаю, што для нас важная іншая кшталту падтрымка. Падтрымка, калі цябе проста незнаёмы чалавек абдымае ў кафэ і кажа, ну, дзякуй за тое, што вы робіце, напэўна, гэта самая зараз вялікая падтрымка. Калі проста незнаёмыя людзі на вуліцы падыходзяць і пазнаюць цябе, давайте проста абдымемся з вами. Вось, і гэта самае галоўнае, таму што як бы тэхнічныя нейкія моманты мы здольныя вырашыць самі пакуль што. Наколькі ўсё ж такі гэтыя выпрабаванні, яны, ну, ведаеце, як ёсць такое выказванне, што нас не зломіць, то робіць нас мацней. Але ці трэба была вось гэта спроба на злом? Ці абышліся б без яе і праявілі б свае здольнасці і таленты і без гэтага? Ці ўсё ж такі на карысць вот это? Што не робіцца, то на карысць?
Ну, тут цяжка сказаць, ці на карысць усё, але, безумоўна, такая сітуацыя, яна мае свае дадатныя моманты ў сэнсе самадысцыпліны, самаарганізацыі і ну, магчымасцю ці нейкім учынкам узяць адказнасць на сябе. Безумоўна, я зараз толькі за сябе кажу, калі б сітуацыя яшчэ раз паўтарылася, я б зрабіў роўна такі ж самы выбар і ніколькі пра гэта не шкадую. Дарэчы, вось тут ёсць у нас адзін пастаянны глядач і каментатар з такімі пэўнымі цынічнымі каментарамі, тым не менш пытаецца: рэжысёр Роман Падаляка заклікаў сваіх калег-купалаўцаў сысці з тэатра ці не? Слухайте, 10 разоў паўтару і соты раз. Гэта выбар кожнага чалавека, асабісты выбар, які ён зрабіў. Ніхто ні на кого не ціснуў, ніхто не патрабаваў сысці на знак падтрымкі іншых людзей. Гэта цалкам асэнсаваны выбар кожнага. Безумоўна, і пра гэта казалі не адзін раз і розныя абсалютна людзі. Венера Мілоская: калі будзе зняты ковідны каранцін, з задавальненнем прыехала б на ваш спектакль у любую краіну бліжэйшага замежжа, напрыклад, Літва, Польшча, Украіна альбо Чэхія. Ёсць планы? Мне падаецца, што самае класнае было б, калі прыехалі сюды да нас у Беларусь. Гэта было б найвыдатнейшым момантам, і мы змаглі б паказаць спектакль, неважна зараз на якой пляцоўцы, але выйсці да гледача. Но што тычыцца іншых краін, ну, безумоўна, мы хочам наведваць фестывалі, мы хочам прымаць удзел у нейкім у тэатральным жыцці іншых краінаў. Ну, зараз ковід, і гэта сітуацыя складаная. Ну так, безумоўна. Я ведаю, што вас з задавальненнем бы пабачылі і прынялі ў розных абсалютна краінах, але вот такая сітуацыя, што, на жаль, не атрымліваецца. А ці можаце прыадкрыць сакрэт, над чым зараз працуеце? Якая новая задума? Не, гэта такая інфармацыя, якая загадзя не адкрываецца. Я думаю, што няхай это будзе сюрпрызам для тых, хто заходзіць на наш YouTube-канал і разам з намі вось існуе ў гэтай прасторы. Таму давайте захаваем трошкі інтрыгу і будзем чакаць нашых наступных праектаў. Добра. Тады рэжысёрам гэтага наступнага праекта будзе Роман Падаляка? Не. Ага. Нечакана для мяне. Ну, а па датах прыблізна? Калі чакаць, калі ўжо так шампанскае класці ў лядоўню? Ну, гэта бліжэйшыя месяцы. Ну што ж. Я так расцягнута сказаў, каб быў большы сюрпрыз, так. Ну, думаю, да. Думаю, сюрпрыз будзе ў любым выпадку. Нік не прачытаю, але прывітанне Роману з далёкага тэатру «Ронд». Ірына Васильевна выхвала выдатнага актора і чалавека. Дзякуй за пазіцыю. Дзякуй за прывітанне. Прыемна. Вы ўсё ж такі, спадар Роман, ці здараецца у вас праходзіць час ад часу па цэнтры Мінска блізу будынку Купалаўскага тэатра? Якія пачуцці? У мяне няма ніякага там боязні, ніякага страху падысці да тэатра там ці пагаварыць з вахцёрамі, прывітацца. Няма ніякіх такіх забабонаў, што нельга трэба абыходзіць гэты будынак за кіламетр, але безумоўна, калі людзі зыходзяць з нейкай прасторы, яна губляе для іх нейкую сакральнасць,
яна становіцца пустою, ну, у нашым успрыманні для нас. Кожная прастора ўсё ж такі яна напаўняецца энергіяй, і сіла тых людзей, якія там працуюць, яна гэтаксама выглядае вось звонку і ўнутры, дзякуючы толькі тым людзям, якія там існуюць. Таму, ну, гэты утульны дом, які быў на працягу шмат гадоў для нас, ён зараз адчуваецца, ну, не нашай тэрыторыі, і гэта абсалютна заканамерна. Ну так, але спадзяюся, што, ведаеце, я вот спецыяльна адкрыў, калі рыхтаваўся да нашай размовы, нашу даўнюю ўжо размову, на жаль, рэдка вы заходзіце да нас у госці. Была такая у нас з вами размова ў межах праграмы пра нацыянальную ідэю. Ваша нацыянальная ідэя гучала так: вярнуць адчуванне дома, дзе ты гаспадар. Такой нацыдеі нам не хапае. Але вось у сённяшніх умовах гэтая нацыдея, агучаная больш за год таму, гучыць зусім па-іншаму, так? Ну, бачыце, нешта там у паветры носіцца, нейкія потокі, якія апускаюцца раней за нейкія падзеі. Ну, я б так зараз сфармуляваў бы трошкі інакш. Адчуць, што ўвогуле ты гаспадар свайго жыцця тут, у гэтай краіне. Ну да, сапраўды такая сітуацыя, што часам і не думаеш, што ты гаспадар нават свайго жыцця, не толькі дома, у якім жывеш. І, спадар Роман, мы зараз недавно вось рабілі матэрыял пра тых купалаўцаў, там, ці, скажем, актораў, не ведаю, вот называеце вы іх па-ранейшаму купалаўцы ці не, якія засталіся ў тэатры, і яны сцвярджаюць, вот мы сябе штрейбрэхерамі не лічым, нягледзячы на тое, што засталіся. А ваше стаўленне да тых, хто застаўся? Ну, я уже 10 разоў яго казаў, і давайте паўтаруся яшчэ раз. Я б дамовіўся з нашымі калегамі, і раней пра гэта казаў, што мы не кажам адзін пра аднаго дрэнна у любых сродках масавай інфармацыі, проста дамовіцца пра гэта. Гэта проста выбар кожнага. Да гэтага трэба ставіцца, ну, можна па-рознаму ставіцца, але гэта, ну, як бы, кожны абірае свой шлях сам і нясе за гэта пэўную адказнасць. Таму я б ввогуле не каментаваў бы іх жыццё і спадзяюся на ласку з іх боку не каментаваць нашае. Да, вот хацелася б, і адна справа, калі, можа быць, каментуюць адныя. Мы з вами, дарэчы, вось дамовіліся, што не будзем закранаць тэму вось гэтага агучанага пэўным чалавекам выказванняў. Тым не менш, можа быць, з другога боку, а наколькі дзіўным для вас стала, ну, скажем, асуджэнне вашай пазіцыі ад Зянона Станіславовича? Слухайте, я прытрымліваюся такой думкі, што мне важна пазіцыя тых людзей, якіх я добра ведаю, якіх я паважаю, якія ў маім жыцці нешта асаблівае значаць, якія з'яўляюцца для мяне пэўнымі настаўнікамі ці нейкімі аўтарытэтамі. І вось да іх я прыслухоўваюся, я раблю нейкія для сябе заўвагі, ну, і магу неяк прыслухацца да гэтага. А што тычыцца, ну, як бы, людзей, якія не блізкія мне, я стараюся проста не ўнікаць і не раздзяляць проста іх пазіцыю, скажем так. Вось усё, што я магу сказаць, таму што, ну, пры ўсёй павазе да ўсіх ёсць людзі, да якіх я буду прыслухоўвацца, яны для мяне нешта значаць, а ёсць людзі, якія, на жаль, па-за маёй увагай, і гэта нармальна.
Алена Титкова, родныя нашы купалаўцы, вы для нас сапраўдныя і адзіны склад нашага тэатра. Хадзілі мы ў тэатр, каб сустрэцца менавіта з вами, і ждём мы менавіта вас, і мы дачакаемся. І Андрусь Такінданг, глядзіце нашу трансляцыю. І па-першае, дзякуй за мужнасць і грамадзянскую пазіцыю. І пытанне ад Андруся: ці не думаюць купалаўцы рабіць кінапраекты? Ну, прывітанне, браце, па-першае. Вось, дзякуй за пытанне. Ну, гэта, напэўна, наступны этап. Вось, безумоўна, ідэі ёсць, ідэяў вельмі шмат, ідэя сумяшчэння тэатра, жанраў, скажем, тэатра і кіно. Вось, калі ўсё будзе добра, думаю, што глядач пабачыць і некаторыя вось такія праекты на мяжы кіно і тэатра. То есть такі, нават не ведаю, як это такое. На мяжы это новае слово. Ну, я тут не эксперт, але гэта будзе нейкае такое вот эксперымент. Ну, гэта, скажем, будзе змяшэнне трошкі жанраў і, да, і трошкі такі эксперымент у гэты бок. Так. Спадар Роман, актор, рэжысёр, можа быць, што-небудзь яшчэ новае зараз спрабуеце, новую такую сваю, праявіць талент у нейкім іншым накірунку? Я б з задавальненнем, але трэба, напэўна, канцэнтравацца на чымсьці вось адным, ці на там спрабаваць сябе як акцёра, як рэжысёра. Вось, і гэта для таго, каб гэта быў добры ўзровень, трэба працаваць над гэтым кожны дзень і не спыняцца. Вось, таму задавальненнем паспрабаваў бы сябе вось у якасці там, праўда, рэалізатара кінапраектаў, а таксама папрацаваў бы з задавальненнем, скажем так, ну, для сябе, як бы, вось, як рабіць там прафесійны монтаж ці гэтак далей, навучыўся б гэтаму. Ну, карацей, жаданняў шмат, пытанне часу і пытанне добрай атмасферы вакол і натхнення, скажем так. Купалаўцы, вы лепшыя, дзякуй вам. Вельмі шмат такіх вось каментароў з падзякай вам за ваш талент, першае, і за вашу грамадзянскую пазіцыю, другое. Спадар Роман, і ўсё ж такі, YouTube-канал гэта добра. Вы ўжо так крыху выказалі такую, ну, шкадаванне, што нема вось гэтага кантакта актор-глядач, але я памятаю, ўсё ж такі тутэйшыя зрабілі такую прэм'еру, ну, рэпетыцыю, на якой прысутнічалі гледачы. Можа быць, ўсё ж такі будзе магчымасць, так, разглядаеце такую магчымасць, каб ўсё ж такі так вот нешта пабачыць. Хай сабе там не на сцэне якога-небудзь, ну, адпаведнага будынку, можа быць, дзе-небудзь на прыродзе. Ну, давайте так скажем, мы думаем у гэтым напрамку. Загадкавы, вы сёння ўсё сюрпрызы нас как бы так рыхтуеце да сюрпрызаў. Яшчэ адно. Можа быць, вы чулі пра тое, што вось спадар Халезін стаў чалавекам у фондзе культурнай салідарнасці, які працуе над праектам рэформ культуры новай Беларусі. Як вы лічыце, рэформы для культуры у новай Беларусі, яны патрэбныя будуць? Трэба, каб нехта там сказаў, прыйшоў, так, зараз рэфармуем тут музыку, тут тэатр, тут кіно. Ці надо просто адпусціць усіх вот так вот на свабоду, даць магчымасць праявіць сябе, і ўсё будзе добра? Ну, ведаеце, безумоўна, мне падаецца, яны проста наспелі ўжо рэформы гэтай, таму што можна і адпусціць усіх на свабоду, але тады ўсё адно трэба вызначыць нейкія правілы, па якіх гэтых свабод адбываецца. Я маю на ўвазе нават не канкрэтныя жорсткія нейкія правілы, а
схема, па якой існуе пэўныя галіны культуры, як яны взаемадзейнічаюць паміж сабой, як адбываецца іх фінансаванне, як яны існуюць у нейкіх розных сітуацыях. Я думаю, што, па-першае, падтрымка розных, скажем, калектываў і ці дзяржаўных, недзяржаўных і так далее. Мне падаецца, гэта такая доўгая і вельмі павінна быць падрабязная праца. Справа не ў канкрэтных, скажем, там абмежаваннях, а ў тых правілах, які б дазволілі б уздыхнуць лягчэй незалежнай культуры, але таксама новыя нейкія ўздыхі далі і дзяржаўным тэатрам. Таму што мне падаецца, што, скажем так, мала з іх тыя, у якіх ёсць пэўная канцэпцыя ўвогуле існавання, нават у межах горада, у межах краіны, нейкая звышзадача і так далей. Мне падаецца, што гэтыя змены, яны наспелі, і трэба іх, безумоўна, неяк афармляць, але гэтым павінны займацца не толькі некалькі чалавек. Гэта павінна быць такое шырокае абмеркаванне ў галіне, так? З нейкімі прапановамі і нейкімі канкрэтнымі крокамі. Мы калі гэтую тэму абмяркоўвалі з Мікалаем Халезіным, і ён казаў, што нашмат больш неабходна выдаткоўваць з бюджэта грошы для тэатраў. Я ў яго спытаўся, а як вы думаеце, беларусы гатовыя на тое, што з, як кажуць, ВУП Беларусі будуць выдаткоўваць там салідныя грошы на тэатраў? Не скажуць яны, тэатры тэатрамі, але можа лепей на дарогі тут дзе-небудзь пусцім. І ён кажа, што год таму яшчэ б сказаў, што да, хутчэй за ўсё беларусы так і скажуць. А зараз думаю, што не. Хутчэй за ўсё яны пагодзяцца і падтрымаюць. А ваше меркаванне? Вы глядзіце зараз на тое, як змяняецца беларускае грамадства. У лепшы тэатральны бок яно змяняецца? Скажем так, тэатр — гэта такое люстэрка грамадства, і якой павінен быць тэатр. Павінен быць нейкім люстэркам, у які можна зазірнуць і пабачыць свае як і дадатныя якасці, так і хібы. Таму, безумоўна, культура — гэта падмурак, гэта шыфр, гэта код, які трымае проста все тое чалавечае, што ёсць у нас, і дазваляе нам развівацца ў гэты бок, і дазваляе не быць проста машынамі для выканання нейкіх функцыяў. І гэта, грошы ў культуру, якія, скажем так, правільна дзейнічаюць, яны дазваляюць развівацца цэлым пакаленнем. Яны ствараюць унікальны код нацыі, і вось, мне падаецца, гэта вельмі важна. Гэта такое, культура — гэта тое, што змацоўвае усе астатнія штукі. Яна, як бы, такі раствор, які павінен замацаваць гэты падмурак. Вось, мне падаецца, гэта вельмі важна. Цалкам з вами згодны. Што ж, дзякуй вялікі, спадар Раман, што выйшлі з намі на сувязь. Чакаем ад вас новай пастаноўкі, новага спектаклю. Увогуле зычым поспехаў і далучаюся да ўсіх тых каментатараў, якія выказвалі вам словы падзякі, падтрымкі і ўсё астатняе. А тое, што вы робіце, яно працуе на падтрымку нас. Дзякуй вялікі. Роман Падаляка, Зміцер Лукашук. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Шчасліва. Шчасліва.